кожне своє діяння, кожне там яка речі, яку я набуваю, завжди думаю про наступство, про то, як гэта паўплывае, які след я пакіну, калі я гэта зраблю. Так вось усё жыццё, кожны дзень. Мене зовуць Вероніка Янович, мені 23 гады, я актывістка і я каардынатарка беларускіх маладых зірян. Гэта было вельмі складана бацькам увогуле прыняць, тому што гэта праблема ментальнасці. Мы баімся, а мы не ведаем, чаго мы баімся. А сістэме не трэба нічога з табой рабіць, тому што яна ўже працуе ў галаве. Зволяць з працы, выключаць з універсітэту, да? Калі ты штось зробіш, тое, што як бы можа быць, ну, не спадабацца нашай уладзе. Зараз я заўважаю хвалю асабіста ў моладзі, нейкай салідарнасці, кааперацыі, падтрымкі адзін аднаго. І не так страшна. Калі ты не адзін, табе не страшна. Падчас карантину ёсць вельмі шмат часу на тое, каб перагледзець увогуле сваё жыццё, свае звычкі, колькі рэчаў мы спажываем і колькі рэчаў нам патрэбна. І можам навучыцца жыць з тым, што мы маем зараз. Мы можам зашываць шкарпэткі. Я не радуюся таму, што адбываецца, да? Не глядзячы на тое, што якія-то выкіды скараціліся, і тосьці трошкі ў экасістэме стала паляпшацца, але ўсё роўна, тосьці гэта эпідэмія пройдзе, і калі мы вернемся зноў жа да звыклага ладу жыцця, то нічога не зменіцца. Чалавецтва зараз можа прыпыніцца, ёсць цудоўная магчымасць задумацца аб том, што мы робім з нашым светам, і магчыма штосьці змяніць у сваім жыцці і ўвогуле ў свеце.